170 пажаратэхнічных даследаванняў толькі за мінулы год правялі супрацоўнікі ўправлення Дзяржаўнага камітэта судовых экспертыз Беларусі па Брэсцкай вобласці. А ўжо за некалькі тыдняў 2019-15. І гэта пры тым, што служба займаецца толькі так званымі складанымі выпадкамі, калі пацярпелі людзі ці дзяржаўная маёмасць і неабходны адназначны вердыкт. У чым прычына і хто вінаваты? Вось гэты пажар на будаўнічай пляцоўцы адбыўся з-за нядбайнасці саміх будаўнікоў. Яны пакінулі электранагравальны прыбор без нагляду. Кароткае замыканне і такі вынік. Добра, што ніхто з людзей не пацярпеў. У сваёй большасці пажары ўзнікаюць па прычыне так званага чалавечага фактару, калі людзі проста не надаюць пільной увагі сваёй бяспецы і спадзяюцца на тое, што менавіта з імі нічога здарыцца не можа. Але здараецца і адбываецца. Основная наша задача – это установление непосредственной причины произошедшего возгорания, а также установление всех обстоятельств и условий, которые способствовали его возникновению. Каждый пожар индивидуален. Конечно, очень трудно бывает тогда, когда на месте пожара остается, грубо говоря, пепелище. Да, сгораемые конструкции, металлические конструкции, изделия, предметы, они сохраняют на себе следовую информацию, на основании которой пожарно-технический эксперт способен определить место возникновения, пути распространения и вообще установить механизм и так называемый сценарий произошедшего пожара. Няпросты да высвятлення прычын пажары звязаныя з паламі сухой травы. Тут вызначыць, дзе ён адбыўся і хто вінаваты, у першапрычыне бывае надта складана. Гараць не толькі пабудовы. Асабліва ў зімовы перыяд з гэтай праблемай сутыкаецца і аўтаўладальнікі. І такая катэгорыя здарэнняў яшчэ больш небяспечная. Аўтамабіль поўнасцю згарае за лічаныя хвіліны. Как показывает экспертная практика, основными причинами являются, во-первых, это короткое замыкание электропроводки, которое подвергается длительным токовым нагрузкам. Неисправности топливной системы, неисправности автономных отопителей кабины, салона автомобиля тип Вибаста, ну а также применение водителями для отогрева двигателя либо картера двигателя самодельных нагревательных устройств, а также применение открытого огня. В результате чего, конечно же, это неизбежно приведет к возникновению пожара. Няма асаблівай розніцы па хуткасці і прычынах гарэння ў бензінавых і дызельных авто. Ёсць толькі прычыны, а яны амаль што заўсёды аднолькавыя. Гэта нядбайнасць і парушэнне правілаў пажарнай бяспекі самімі аўтаўладальнікамі. Юрый Печур, Александр Севицкий, телерадиокомпания «Брест».